Вітаю спадарства. З вами Асацыяцыя беларусаў у Амерыцы. Мяне завуць Воля, і гэта чарговая сустрэча з Тацянай Калач. Тацяна, беларуская мастачка, літаратарка, даследавальніца беларускіх міфаў, абрадаў. Вітанкі, Тацяна, пра што мы сёння будзем размаўляць? Прывітанне, Вольга, прывітанне ўсім удзельнікам і удзельніцам сённяшняй сустрэчы. Сёння мы пагутарым пра дзяды, але троху з такога, нават не ведаю, як іх характарызаваць. Калі пачнецца прэзентацыя, яна пачнецца ўжо неўзабаве, вы зразумееце, у чым прыкол, скажам так, чаму я вырашыла троху па-іншаму правесці гэтую прэзентацыю, бо шмат дзе ёсць рознай інфармацыі пра дзяды, яе можна знайсці і ў інтэрнэце, у нейкіх даследніцкіх матэрыялах, і яна заўсёды таксама цікава пададзена, але сёння мне захацелася разгледзець гэтую сустрэчу як нейкую прыгоду з кропкі гледжання памерлага продка. Таму менавіта з яго пункту гледжання мы сёння з вами разгледзім гэтае свята, пагутарым, як памерламу патрапіць на дзяды. Яшчэ раз нагадваю, што сёння мы гутарым пра дзяды з троху цікавай кропкі гледжання, як памерламу патрапіць да жывых і адзначыць свята разам. Сёння ў нас будуць такія прыгоды з кропкі гледжання персанажа. Такая гісторыя. Уявіце, нейкі час, нейкае сяло, вёсачка, у якой ёсць свае жыхары. Хай гэта будзе любая беларуская вёска, калі ласка, дамалюйце гэтую карціначку ў сваёй галаве і уявіце, што я сёння буду адыгрываць роль персанажа. Як гэтага персанажа завуць, мы з вами паглядзім далей. Уявіце, я калісьці памёр. І я ведаю, дзесьці там чуў ад духаў, што мне хочацца, што адбываецца такое цікавае свята, як дзяды. Гэта адзінае з важнейшых святаў, на якое можна патрапіць менавіта памерламу, каб зноўку пабачыцца са сваімі продкамі. Асабліва гэта важна для тых душаў, не ведаю, калі яны толькі-толькі памерлі, таму што нават і жывыя вельмі сумуюць, але і паверыце, памерлыя таксама даволі моцна сумуюць па сваім людзям, па самым родным, па самым каханам, якіх ім прыйшлося проста пакінуць у пэўны час. Уявіце сабе, што пахаваных вельмі шмат, і мы далей знаёмімся з нашым персанажам, якога завуць Рысік. Ён намагаецца праведаць сваіх родзічаў на дзяды, але не ведае, як гэта зрабіць. Чаму? Таму што Рысік памёр літаральна нядаўна, і да яго дайшлі гэтыя чуткі, і яму вельмі хочацца патрапіць да сваёй хаты, да сваіх родных, зноўку пабачыцца з ім, таму што ў пэўныя часы ён гэтага зрабіць не можа. То бок духі не могуць пранікаць у свет жывых кожны дзень, акрамя некаторых дапушчэнняў. Што гэта за дапушчэнні? Якія ёсць варыянты ў нашага Рысіка? Для таго, каб патрапіць да родзічаў, у Рысіка ёсць два варыянты: прыйсці самастойна ці прыйсці па запрашэнню ад блізкіх. Мы з вами ведаем, што на такое вялікае свята, як дзяды, жывыя заўсёды запрашаюць памерлых да сябе ў госці. Якім чынам яны запрашаюць, мы таксама з вами разгледзім троху далей, але ў Рысіка ёсць яшчэ адзін варыянт – прыйсці да жывых самастойна, аднак пры пэўных умовах. Што гэта за умовы? Памерлыя духі, душы маглі прыйсці да жывых толькі тады, калі яны памерлі прыстойнай ці чыстай смерцю. Што значыць чыстая смерць? Гэта смерць, калі чалавек памёр самастойна. Ад старасці, ад нейкіх звыклых падзеяў, скажам так, можа быць ад нейкай хваробы, то бок калі гэта была натуральная смерць, можна так назваць. Але мы ведаем, што не ўсе людзі паміраюць натуральна. Шмат якіх людзей могуць памерці па вельмі розным прычынам. І былі такія дрэнныя смяротнікі, скажам так, дрэнныя, яны лічыліся дрэннымі, таму што памерлі пры пэўных умовах. Магчыма, некаторых з іх вы ведаеце. Калісьці такімі дрэннымі памерлымі людзьмі лічыліся самагубцы. Я не ведаю
які зараз статус у самагубцаў, тому што часы даволі моцна змяніліся. Раней самагубцы лічыліся дрэннымі памерлымі. Ведзьмары, людзі, асабліва мужчыны, якія займаліся ведзьмаўством дрэнным, таксама лічыліся дрэннымі памерлымі, і збольшага гэта асноўнае, то бок самагубцы, людзі, якія памерлі не сваёй смерцю, нейкія ведзьмары, а яшчэ людзі, якія памерлі ў п'яным стане, то бок у п'яным угары. Сёння да такіх людзей можна аднесці, напэўна, і наркаманаў, розных людзей, якія вялі не вельмі добрае жыццё. Па сутнасці, я бы сказала, што гэтыя людзі заблукалі дзесьці ў жыцці, заблукалі самі ў сябе, таму што раней да такіх людзей было іншае стаўленне. Зараз вядома, што любая наркаманія і алкагалізм – гэта хваробы. Таму да людзей троху іншае стаўленне. А раней гэта было вельмі чётка, то бок дрэнныя пакойнікі іх не чакалі. З аднаго боку. З іншага боку, на дзяды запрашалі ўсіх памерлых. І тут пытанне. Калі бы наш Рысік быў, напрыклад, нейкім самагубцам, які бы ад дрэннага жыцця не змог бы знайсці выйсце і самагубіўся, ці чакалі бы яго родзічы? Насамрэч чакалі. Таму што на дзяды запрашаюць не проста ўсіх памерлых, увесь свой род, а запрашаюць менавіта і дрэнных пакойнікаў, таму што гэта таксама частка сям'і. Пра гэта мы таксама пагутарым трохі далей. Што такое дзяды? Напэўна, вы ведаеце, што гэта свята беларускага народнага календара, звязанае з памінаннем продкаў, дзядоў. Трэба адзначыць, што любы памерлы чалавек, неважна якога ён узросту, калі памірае, яму надаецца статус дзядоў. То бок ён проста адыходзіць на іншы свет як продак, то бок далучаецца да ўсяго роду. А род гэта штосьці сістэмнае і неасязальнае, то бок гэта, я бы сказала, такая матрыца ўсёй сям'і. І зразумела, што ў кожнай сям'і на сённяшні момант за плячыма стаіць агромністы род, агромністая колькасць людзей, якія калісьці жылі і надалі нам гэтае жыццё. Таму менавіта гэтае свята лічылася адным з важнейшых, якія адбываюцца восенню. Дзяды адзначаліся некалькі разоў на год. Наш Рысік яшчэ не ведае, але насамрэч у любой мясцовасці, вернее, у розных мясцовасцях дзяды маглі адзначацца ў вельмі розныя святы. Напрыклад, у некаторых мясцовасцях маглі адзначацца аж да 12 разоў, то бок на самыя вялікія святы людзі чакалі сваіх продкаў, сваіх дзядоў. Але самыя асноўныя дзяды, яны вылучаюцца 4 разы на год. То бок, першы раз гэта перад Масленіцай, другі раз гэта перад Радуніцай, трэці раз гэта перад Сёмухай Траецкі і чацвёрты раз гэта Дзмітраўскі. То бок, на кожны сезон былі свае дзяды. Але восеньскія дзяды лічыліся самымі важнымі, самымі запатрабаванымі, таму што менавіта на гэтае свята запрашаўся ўвесь род. Усе людзі, якіх памяталі, і ўсе людзі, якіх не памяталі, але калісьці, якія былі менавіта ў родзе кожнай сям'і. Вы бачыце тут некаторыя на прэзентацыі чорныя акенкі, у іх будуць цікавыя ўспаміны. А калі вы нас толькі слухаеце, то я гэтыя ўспаміны буду таксама зачытваць. У памежных з Расіяй вёсках калісьці Веткаўскага раёна дзяды адпраўляліся раз на год, прычым гэты дзень называўся радзіцелем. А на Віцебшчыне прынята ўшаноўваць памяць продкаў ледзь не ў кожнае важкае свята. Гэта я казала вам троху раней пра тое, што ў некаторых мясцовасцях перад вялікімі святамі таксама гэтыя дзяды адзначаліся. Што значыць дзяды? Паўтаруся, што гэта значыць продкі, людзі, якія памёрлі, і людзі, якіх заўсёды чакаюць, якіх запрашаюць для таго, каб сустрэць з імі свята. Напрыклад, калі продкаў запрашаюць на нейкія іншыя дзяды, на радаўніцкія, то для таго, каб з імі адзначыць радасць ад таго, што наступіла вясна, што вось Пасха, што можна падзяліцца пэўнымі стравамі з гэтымі памерлымі.
у кожнай вёскі, фактычна у кожнага мястэчка былі свае цікавосткі на гэты конт. А мы ідзем далей. Важна адзначыць таксама, што дзяды ў пэўных мясцовасцях адзначаліся па-рознаму. У некаторых мясцовасцях, напрыклад, у Жыткавіцкім раёне дзяды адзначалі ўвесь тыдзень. Мы можам з вами прачытаць успамін, што кожны дзень быў прысвечаны пэўным дзеянням. Напрыклад, у сераду на дзедава нядзелі не шылі, у панядзелак не ткалі, кросін не снавалі, а ў чацвер мама пекла бліны, сала. У пятніцу былі постныя дзяды, варылі квас з рыбаю сухою і з грыбамі, кашу варылі з семем, а ў суботу гатавалі ўсё. Але гэта такія выключныя выпадкі, калі цэлы тыдзень святкавалі дзяды, часцей за ўсё святкавалі дзяды 2 ці 3 дні. Калі дзяды святкавалі 2 дні, то яны расцягваюцца на 2 дні, то бок вечар у пятніцу называецца дзяды, вячэра ладзіцца падкрэслена постная. А ўжо на наступны дзень у суботу ладзяцца дзяды, якія скаромныя, то бок там выстаўляюць на стол усе стравы, якія ёсць. Але не ўсе стравы падыходзяць для дзядоў, павінны быць патрэбныя. Пра гэта мы пагутарым таксама далей. Важна адзначыць, што ў некаторых мясцовасцях адзначаліся не толькі дзяды, але і бабы. І тут я хочу звярнуць вашу ўвагу на дуальнасць адзначэння некаторых момантаў. То бок, напрыклад, у Лельчыцкім раёне бабы паміналіся ў суботу, а ў Ляхавіцкім раёне бабы папярэднічалі дзядам. Напрыклад, з вёскі Дуброва Лельчыцкага раёна Анастасія Стаповіч жартавала такім чынам. Зовут так, вечар дзяды, а рано бабы. Бабу скаромная, дзеду ўвечары, а бабу утрам. Блінцы напекуць, бабу не, бо дзед самы важны, а бабу і ў рызон ніхто не бярэ. То бок мы па гэтаму ўспаміну бачым, што часцей за ўсё у тых мясцовасцях, нават не толькі тых мясцовасцях, а ўвогуле ў Беларусі, жанчына выконвала важную ролю, але было пэўнае падзяленне паміж мужчынамі і жанчынамі. І дзеды, нягледзячы на тое, што гэта ўсе продкі, лічыліся важнейшымі. Пры гэтым мы бачым у вёскі Гулічы Ляхавіцкага раёна іншы ўспамін. Бабы ў пятніцу спраўляем постныя патравы, а ў суботу дзяды. На дзяды скаромнае ўсё. Поліўку варылі, картошку туды ўкрышаць, мяса паложыць, грыбкоў, цыбулькі. У некаторай мясцовасці я сустракала такія ўспаміны, што на бабы было больш такіх лагодных страваў салодкіх, таму што баба асацыявалася як жанчына з чымсьці такім прыемным, лагодным, каханым, то бок хацелі таксама пры тым, калі адзначалі бабы, хацелі адзначыць менавіта гэтую жаноцкасць. Але таксама гэта ўсё даволі мясцовыя традыцыі, сустракалася і такое, што бабы маглі ўвогуле не адзначаць, а адзначалі выключна дзяды. Дзяды святкавалі таксама 3 дні, напрыклад, у Салігорскім раёне. Першы з якіх гэты дзень меў назву дзецкія дзяды. Чаму дзецкія? Таму што іх адзначалі ў хаце. Па ўспаміну гэта гучыць так. Першы дзень у чацвер увечары то называліся дзецкія, дак бліны пяклі са сметанкай, а ў пятніцу квас варым, кашу варым, постная, только постная. А ў суботу утром все, что у тебя есть, усё варым. 3 вечоры, это всегда. А детские дзяды называлася, бо дома былі, не хадзілі нікуда. Але называлі гэта дзецкія, вось бліны напекуць, сметанкі, малачка на стол і больш нічога. Поедзеце ўсегда трэба, чтоб стояла, ночувала. Тут мы бачым таксама, на мой погляд, чаму менавіта дзецкія, не толькі ад таго, што было дома, а паглядзіце, якія стравы былі. Бліны, сметана, малако – гэта такія лагодныя стравы, якія часцей за ўсё маглі есць дзеці, калі яны былі зусім маленькімі. Мне падаецца, корань менавіта таксама і ў гэтым. Зараз мы з вами пачнем такое ўжо падарожжа больш канкрэтнае, з чаго пачыналіся дзяды. Спачатку была памінальная служба, але важнае удакладненне, мы памятаем, што дзяды, як продкі, як узгадванне продкаў, яно пачыналася ў язычніцкія дзяды.
Пра гэта, да жалю, амаль не захавалася ніякай інфармацыі, і я не ведаю, ці, напрыклад, мне ўдасца знайсці штосьці падобнае на тэму таго, а як увогуле паміналі продкаў калісьці ў язычніцкія часы, але шмат засталося ўспамінаў, як паміналі менавіта ў хрысціянскія часы. І тут цікава ў тым, што пераплялося і хрысціянства, і язычніцтва з пэўных часоў. І вось, напрыклад, у гэты момант, каб ушанаваць продкаў, трэба што было? Пайсці, канешне, у царкву ці касцёл для таго, каб справіць пэўныя дзеянні. На дзяды зранку ідуць у царкву ці касцёл на памінальную службу, нясуць для асвячэння стравы, як правіла, куцця, і памінаюць усіх продкаў. Куцця – гэта такая рытуальная страва, яна будзе ў нас і далей на стале, мы пра яе пагутарым, і таксама яна будзе і тут. Але гэта восеньскія дзяды, таму збольшага гэта была куцця ці нейкая каша, каму, напрыклад. Пры гэтым, калі гэта будуць радаўніцкія дзяды, то там што? Канешне, свяцоныя яйкі. І яшчэ адзін успамін з Лёзенскага раёна, што на дзяды хадзілі ў цэркву, бралі куццю, мёд, у каго быў канфет, і пісалі ўсіх памёршых, менавіта на запісачцы. Абедня шла ў цэркве, задушная абедня, так яна называлася. Пасля абедні са стала ўсё забіралі, хто што прыносіў, і знакомыя давалі адзін аднаму ложачку там чаго-небудзь, чтобы памянуць іх родзічаў памёрлых. Это ўжо свянцонае нясем дамоў, строім стол і перванаперва царкоўным памінаем. На памін гатовілі бліны, рыба была, сялёдка, куцця обязательно гарачая, чтобы з яе пар ішоў, буракі былі, як халаднік. Калі вы ведаеце, як адзначаюцца дзеды, ці ўвогуле нейкую інфармацыю, ужо ў гэтым успаміне вы бачыце важныя кропкі. Важная кропка пра тое, што свянцонае неслася ў хату, што не служба, а памінанне распачыналася менавіта з ложачкі смачнага для памерлых. Чаму менавіта так, мы таксама з вами троху далей разбярэм. Ну і, канешне, частка страваў, якую вы тут бачыце, таксама. І абязательна гарачая куцця павінна быць. Чаму гарачая? Таксама пагутарым далей. Ці можа рысік прыйсці ў гэты момант, наш памерлы? Я думаю, што у гэты момант ён пачынае варушыцца, таму што пакуль што яго не пазвалі ў канкрэтную хату, то бок свае родныя яшчэ не паспелі яго пазваць, але яго упамянулі у запісачцы. Гэта значыць, што святар, які чытае гэтую памінальную службу, менавіта ён пачынае так званы прызыў усіх памерлых для таго, каб памерлыя зразумелі, што час настаў, можна паціхенечку збірацца і нарэшце прыходзіць сюды на зямлю цэлым натоўпам. Уявіце, памерлыя ідуць, спускаюцца дзесьці ці проста ідуць па зямлі, небачныя яшчэ, ніхто не ведае, што яны ўжо прыходзяць, але пры гэтым усё пачынае закручвацца. Дзяды пачыналіся не толькі з памінальнай службы, але яшчэ і з лазні. Лазня – гэта ўжо асабістая прастора. Цікавостка ў тым, што зразумела, у каго лазні не было, то ёй і не карысталіся. Але у каго была лазня, яе заўсёды тапілі, самі мыліся і для сваіх памерлых пакідалі штосьці. Што канкрэтна пакідалі? Зразумела, што наліеш вады чыстенькай у таз, венік паложаш чыстенькі, не той, што самі мыліся, а свеженькі. Хай прыходзяць мыцца. То бок людзі, якія натапілі баню, яны спачатку памыліся самі, потым пасля сябе спецыяльна заставілі ўсё тое самае, але новае для сваіх памерлых. Таму што лічылася, што памерлыя перад тым, як сядуць за стол, яны прыйдуць, памыюцца ў баньку, каб ачысціцца, і потым далей будуць есці. Чаму менавіта такі абрад? Мне падаецца, таксама яго карані закладзены вельмі глыбока. Па-першае, калі усе збіраліся за сталом на вячэру, зразумела, што людзі павінны быць чыстымі. Чаму? Таму што людзі робяць цэлы дзень? Яны працуюць. І зразумела, што калі людзі напрацаваліся, яны стаміліся, яны забрудзіліся, і трэба ачысціцца не толькі фізічна, але і духоўна. Якім чынам?
мы з вами ўжо гутарылі, частка была ачышчэння духоўнага і ўспамінаў менавіта ў царкве ці касцёле, астатняя частка адбылася ў бане, і толькі пасля гэтага можна нарэшце далучыцца да стала. Але для таго, каб дзяды прыйшлі памыцца, ужо ў гэты момант іх запрашалі спецыяльнымі прыгаворамі. Далей дзядоў запрашалі ўжо ў хату. Але ў хаце таксама маглі запрасіць не толькі словамі «дзядочкі, прыходзьце да нас», але пэўнымі дзеяннямі. Напрыклад, гэта сёння мы жывем, напрыклад, у невялічкіх кватэрах. Добра, калі мы жывем у вялікіх дамах, я маю на ўвазе на вёсках ці ў нейкіх прыгарадах, але раней, канешне, больш за ўсё жылі менавіта на сваёй зямлі. І вось тады выходзілі клікаць ува ўсю прастору. У сенцы маглі выйсці на вуліцу ці проста паварочваліся да вакна. То бок маглі абысці нават усю тэрыторыю, каб паклікаць. Чаму менавіта так? Таму што не ведалі, а дзе гэтыя памерлыя зараз ідуць. Дзе яны, спусціліся яны, не спусціліся. То бок тут таксама у залежнасці ад лакацыі маглі быць розначытання. Абавязкова гаспадар трымаў лыжку ежы ў руках і з гэтай прымаўкай запрашаў памерлых. Вось, напрыклад, ва ўспаміне з Лунінецкага раёна адзін з прыкладаў малітвы гучаў так: «Памяні, Господі, дзяды, прадзеды, бабы, прабабы, чытоныя і нечытоныя, пісаныя і няпісаныя, памяні іх, Господі, памяні іх, Господі, памяні іх, Господі». Такім чынам лічылася, што памерлыя павінны ўжо прыйсці. Але гэтую вытрымку малітвы ладзілі з такой нагоды. З печы бралі жарок, і ў гэты жарок ложаць кусочак свечкі, моляцца «Отче наш». Потом абносяць стравы на стале жарком са свечкай, праносяць гэтую малітву, і пасля гэтага вугалейка ставяць пад стол і перву ядзяць кону па 3 лыжачкі. Чаму менавіта 3? Тут менавіта хрысціянская традыцыя во імя Отца і Сына і Господа. Амінь. Гэта быў успамін з Дрэбска-Лунінецкага раёна. Як яшчэ можна пазваць дзядоў? Самыя звычайныя спосабы, акрамя нейкіх замоваў, гэта адчыніць прастору, адчыніць нейкія, напрыклад, вокны, дзверы, в'юшкі ў печы не зачынялі ўсю ноч. Лічылася, што душа можа прайсці менавіта праз печку, таму што печка гэта як самая важная частка хаты, праз трубу, комін залятаў дух. І наш рысік менавіта ўжо заляцеў у хату да сваіх продкаў. Дарэчы, на мінулых лекцыях неяк мяне пыталіся, а як жа я адчыню дзверы, а як жа я адчыну вакно, напрыклад, калі я ў кватэры, ці што это, дзвер будзе ляпаць восенню холадна. Гэтыя людзі мелі рацыю, і на гэты конт, калі гаспадар, напрыклад, праз дзверы запрашаў ці абыходзіў нейкую пэўную прастору, спачатку ён атвараў дзверы, потым іх зачыняў, але пры гэтым штосьці адно павінна было быць адчынена. Можна проста адчыніць фортку у акно, калі, напрыклад, гэта адбываецца ў кватэры, такім чынам памерлыя змогуць да вас патрапіць. Чаму адчынялася штосьці? Ну, таму што духі, яны бесцялесныя, і яны не могуць прайсці проста так, лічылася. Але сачыце, якая цікавостка. Напрыклад, у сучасных фільмах, мультфільмах духі могуць прайсці праз сцены. Але часцей за ўсё так робяць непрошаныя духі. Свае дзяды, продкі, яны павінны былі менавіта патрапіць праз нейкую замову, праз нейкія словы. Самая распаўсюджаная замова тут таксама у нас ёсць, якую, напэўна, вы не адзін раз сустракалі. Святыя дзяды, завём вас, хадзіце да нас. Усё тут ёсць, што Бог даў, што я для вас ахвяраваў, чым толькі хата багата. Святыя дзяды, просім вас, хадзіце, ляціце да нас. Звычайна яшчэ пералічваліся усе продкі, якіх памяталі ў пэўнай сям'і, таму гэта было даволі распаўсюджана. Наступнае ў нас стравы на дзедаву вячэру. Важна адмеціць, што ў кожным рэгіёне Беларусі стравы на дзедаву вячэру маглі адрознівацца. Напрыклад, Тацяна Валодзіна вылучае абавязковыя стравы. Гэта крупяная каша, кіслая страва, салодкая страва.
і па жаданню ці апцыянальна гэта хлеб і яйкі, кампот, падкрэслена сушаных груш. Таксама калісьці пыталіся, а колькі страваў павінна быць. Усё вельмі па-рознаму. Хтосьці казаў, што не менш за 9 павінна быць на стале. Хтосьці казаў наадварот, што каля 12. Хтосьці казаў, што каля 3, хтосьці казаў цотная, хтосьці няцотная. Я нагадваю пра дуальнасць у беларускай міфалогіі, яна вельмі часта прасочваецца, вы нават можаце паўзгадваць па нейкім сваім успамінам ці абмяркоўваючы з нейкімі знаёмымі такі нюанс, што ў адной вёсцы можа быць цотная колькасць, у іншай вёскі нецотная. У 10 там 3-4 стравы, 10-12. Усё настолькі рознае, што мы тут сустракаемся з пэўнымі момантамі кожнай сям'і. І наступны слайд, гэта стравы на дзедавую вячэру, рэгіянальныя адметнасці, у якія ўваходзілі комплексы. Я зараз не буду зачытваць усё, але пры гэтым я адмечу, што часцей за ўсё была, напрыклад, вылучаецца канон ці канун. Гэта такая салодзенькая вадзічка, у якую кідалі хлебушак ці булку, і гэтая страва лічылася менавіта для памерлых. Адна з. Была абавязкова каша ці куцця, быў квас, таму што лічылася, што спачатку елі канон, потым запівалі гэта квасам, потым пераходзілі да асноўных блюдаў, напрыклад, дзесьці гэта былі боршч, дзесьці была капуста, дзесьці было мяса, і лічылася, што у пэўным моманце страва павінна была скончыцца куццёй ці пэўнай кашай. То бок стравы еліся вельмі паслядоўна. Але зноўку жа гэтая паслядоўнасць яна была рознай у рэгіёнах. Салодкай дзедавай стравай з'яўляецца макуха з ржаной мукі, якую ў гліняным гаршку ставілі на стол і паўсюль сыта або канун. У адмыслова дзядоўскіх страў адзначаецца блін, калі рана ў суботу гаспадыні пяклі бліны і першы разломвалі і раскладалі па вокнам. У нас ёсць успамін з Любэнскага раёна, на дзяды пячэш первага бліна, ці малыя блінчыкі выносіш на двор і ложыш на падаконнічак ці на столбічак для дзядоў. Хлеба ці што не падымаюць. От весці, што ўпадзе дадолу, не падымай. Чаму нельга было падымаць? Троху далі мы пра гэта пагутарым. Але важнае пытанне. Рысік прыляцеў, наш дух памерлага, ён і ўжо ў царкве ў касцёле пабываў, і ўжо памыўся такі малайчынка, аблізваецца глядзіць на гэтыя стравы і думае, а як мне гэта есці? У мяне ж ні рук, ні рота у звыклым памінанні. Як жа есць гэтыя стравы менавіта памерлым духам? Па ўяўленням беларусаў, продкі харчаваліся праз пару ад гарачай ежы. Менавіта для гэтага абавязковым лічылася на стале гарачыя стравы. Яны таксама маглі быць розныя, але гарачы з пылу жару, як кажуць, менавіта для таго, каб гэты пар шоў, і лічылася, што праз гэтую пару продкі частаваліся ежай. Яшчэ адзін спосаб накарміць бесцялесную істоту – гэта адліванне ежы прама на стол. Проста бралі і адлівалі. Яшчэ адзін такі момант наконт частавання. Я казала троху раней, што частаваліся менавіта з дапамогай паслядоўна. Розныя стравы паслядоўна елі. І цікавостка была ў тым, што часта сустракаецца такі ўспамін. Напрыклад, людзі штосьці кушаюць, лыжку сабе, лыжку продку. То бок абавязкова выстаўляўся нейкі посуд для таго, каб памерламу таксама рытуальна адкласці кожнай ежы патроху. То бок гэтая ежа, напой ці там пэўнае штосьці, што ядзяць жывыя людзі, яно адкладаецца ў гэтыя вось сподачак, у кубачак, а лыжка пры гэтым ляжыць нізам. То бок для жывых лыжка ляжыць, як звычайна, уверх гэтым адтуленай уверх, а для памерлых, наадварот, адтуленай уніз. Я ведаю, што пры сучасным часе часцей за ўсё сустракаюцца такія дзеянні, калі памерламу проста ставяць штосьці асобна,
не абавязкова ежа, а камусьці ставіць проста штосьці, напрыклад, сподачак і кубачак без нічога. То бок тут мы сёння гутарым менавіта пра такую старую традыцыю, таму правільна будзе накарміць сваіх памерлых продкаў, гэта адкладаць ім пэўную ежу. Што рабілі падчас вячэры на дзяды? Пакуль людзі і продкі частаваліся смачнай ежай, яны ўспаміналі свой род, сваіх дзядоў і прадзедаў, распавядалі пацешныя выпадкі, звязаныя з імі, парады. Пасля вячэры продкаў трэба было пацешыць іх. То бок скокам, песні, маскарадам знайшла ўспамін, што багатыя людзі ў гэты дзень ладзілі феерверкі. Хтосьці скажа, што пра памерлых нельга распавядаць нічога дрэннага. Я скажу, што пра памерлых успаміналі рознае. Зразумела, што перавагу больш аддавалі нейкім смешным ці лагодным выпадкам, узгадвалі менавіта ўсё харошае, але пры гэтым лічылася, што трэба гаварыць пра іх праўду. То бок, калі з памерлым адбылася нейкая сумная гісторыя, як ты гэтай праўды пазбегнеш? Трэба штосьці было распавядаць, таму распавядалі менавіта самае важнае. А самым важным яшчэ гэта былі парэшткі ежы пасля вячэры. Важна тое, што гэтая ежа пасля таго, калі ўсе паелі, усе людзі, я маю на ўвазе, стол не прыбіраўся. У некаторых мясцовасцях ён нават накрываўся яшчэ адным абрусам, каб гэтыя стравы засталіся, нібыта свежымі. З Узенскага раёна ёсць такі ўспамін. Яшчэ помню, тата пакойнічак адчыніць дзверы, пазаве ўсіх мёртвых, паперачытвае ўсіх па імянам, а тады кажа: «Хадзіце к нам вячэраць». Тады ўжо мы садзімся ўсе вячэраць, а тады ўжо кончылі вячэраць, матка накрые стол скацеркай. Няхай будзе нашым дзядам, кажа. Яны ж прыйдуць вячэраць. І менавіта гэта было самым важным. Назаўтра, куды дзяваліся гэтыя рэшткі? Аддаваліся свойскай жывёле. Так званая дзедава каша, яе няслі курам, маглі аднесці карове, але падкрэслена не свінні. Чаму не свінні? Я знайшла такі ўспамін наконт таго, што на дзяды звычайна маглі закалоць парсючка, галаву парсючка, галаву пеўня і галаву яшчэ нейкай жывёлы. На жаль, зараз не ўзгадаю, але памятаю, што менавіта 3 жывёлы. Чаму не парсючку? Можа быць, гэта лічылася нейкай ахвярай ці, наадварот, нечыстай жывёлай, таму менавіта не ёй. Таксама некаторыя рэшткі ежы кідалі птушкам, бо птушкі ў народнай традыцыі з'яўляліся ўвасабленнямі душаў або найлепшымі пасыльнымі ў замагіле. Мы памятаем пра птушыны вырай, гэта калі восенню птушкі адлятаюць на сусветнае дрэва і менавіта з сабой нясуць гэтыя самыя душы. Ці, прынамсі, некаторыя душы могуць ператварыцца ў птушку і паляцець з дапамогай птушынага вырая на сусветнае дрэва ў рай. Таксама у нас тут ёсць некаторыя ўспаміны, што рабілі з крошкамі і рэшткамі ежу. Першы блін адкладалі і назаўтра рана давалі скаціне, а таксама кашу, куцю, што давалі, аставалася ад вячэры, раздзельвалі і давалі курам. Гэта ўспамін з Бярэзінскага раёна. З Барысаўскага раёна таксама рабілі падобнае, кашу курам высыпалі, каб куры несліся добра. З Бярэзінскага раёна ёсць такі ўспамін. Страву, што адкладвалі, на кладыш не ходзяць, дак выносілі на вуліцу. Дарэчы, клады, што гэта такое, мы троху пазней з вамі пагутарым таксама. Ды грабейкі склююць. Была груша, і сюды ішла, і сюды, а тут як стулік. Дык я кажу, панясу на гэты стулік. Хай птушачкі прыляцяць, падзёўбаюць. Але быў яшчэ такі цікавы выпадак, дзе маглі выкарыстоўвацца крошкі і рэшткі ежы. У Бярэзінскім раёне такія крошкі сушылі і захоўвалі для лекавання ад асаблівай хваробы, ад старых. Што гэта за хвароба? Яна магла ўзнікаць у выпадку моцнага пераполагу смерці. І для таго, каб не быць галаслоўна, я вам проста зачытаю ўспамін, каб вы зразумелі, што гэта такое. Успамін з вёскі Галаўныя Ляды, Бярэзінскі раён. Старыя ж бываюць, хвароба такая.
ходзяць і пужаюць мертвякі. Як тая Ганна расказвала, Саша Вараб'ёў памёр. Яна пайшла ў хату, пасядзела тамака, прыйшла дамоў і кажа: «Господі мае, так ужо ў хаце стукаюць, так грукаюць, што далей, то болей. Я кажу: ведаеш што, вазьмі ды палячыся. Мяне вучылі, і я цябе навучу. Вазьмі хлеба, стань, каб бачыць кладбішча, і палячыся. Скажы: старыя, малыя, свае, чужыя, хлеб-соль вазьміце, а спакой мне прышліце». І цішыня стала ў хаце. Хлеб трэба палажыць на дрэва. Хлеб шлепш, это засушаны з дзядоў. Калі старыя, то хлеба этого не будзе, а калі не старыя, хлеб будзе ляжаць. Яна кажа: дзе і што дзелася? Старыя бываюць, як памёр, яна пайшла пасядзела, і што-то з ёй заўрадзіла. Ось такая цікавая хвароба. Дарэчы, раней я пра яе нічога не чула, але, аказваецца, было і такое. Яшчэ важны момант пра тое, што калі дзядоў запрашаюць родзічы, то і ўсе абрады павінны праходзіць менавіта родзічы. То бок ад правілаў нельга было адступаць. Дзяды ўвогуле гэта такое свята, дзе былі пэўныя моманты, яны былі паслядоўныя, і іх павінны былі выконваць таксама паслядоўна. Што ж можа здарыцца, калі штосьці адбудзецца не так? Успамін з Вілінскага раёна, вёска Бараўцы, расказвала мне баба адна. Зяці ўжо ў іх прыехалі на дзяды. Знаеш, маладыя, цяпер жа ўсе смяюцца, і нейкі зяць кажа: давайте я абнясю свечку. А там быў і стары чалавек. Стары маўчыць. Зяць сказаў: абнясу. Казала гэтая жанчына: ляглі спаць, стукаюць і стукаюць у дзверы. Яна каіць: вот не можна чужым, не з нашай хаты абносяць свечку. Уставалі ноччай, і той стары абратна абносіў свечкай, і ляглі спаць. Ну і, напэўна, пасля таго, як менавіта сам гаспадар абнёс сваю хату, стукаць, грукаць перасталі. І тут мы падыходзім да іншага важнага пытання, чаму дзяды спраўляліся дома. Мы з вами ўзгадвалі пра тое, што такое дзецкія дзяды, і там якраз такі ўзгадваўся момант, што дзяды спраўляюцца менавіта дома. Лічыцца, чаму дома, у сваёй хаце, таму што душы прыходзяць менавіта на свае сядзібы. У восеньскія дзяды яны прыходзяць менавіта да сваёй радні. Для таго, каб гэта адбылося, ствараліся неабходныя умовы для бесперашкоднага і камфортнага наведвання хаты. Мы гэта з вами ўжо таксама троху раней агучвалі, што пакідалі адчыненымі дзверы ці вокны, гнюшка ў печы, не выключалі святла, то бок запальвалі свечкі, а дзятву, то бок дзяцей, не пускалі хадзіць гуляць на вуліцы. Чаму? Таму што ў гэтыя часы лічылася, што ўсё асяроддзе кішыць памерлымі. Дзяды завядуць, Бог ведае куды. А мы ведаем, што ў такія святы, калі прыходзяць памерлыя, некаторыя памерлыя могуць прыняць чалавечы воблік, і часам іх нельга адрозніць ад жывых. Ну, а дзіця, яно даволі уразлівае, і калі яму трапіцца вось такі памерлы чалавек пад выглядам жывога, можа здарыцца ўсё, што заўгодна. Яшчэ душы нельга было крыўдзіць ні гучным словам, ні лішняй справай. За сталом захоўвалі ўрачыстасць і цішыню. То бок, калі ўзгадвалі памерлых праз нейкія дзеянні, стараліся не весці сябе громка. Напэўна, карані гэтага адтуль, каб не спужаць душаў, бо душы часам былі даволі пужлівыя. Яшчэ адзін важны момант, напрыклад, які сустракаўся на падзвінні, гэта наведванне могілак. Гэты абрад прасочваецца больш за ўсё на радуніцу, але на дзяды таксама перыядычна сустракаецца. Што рабілі на могілках? Тое самае. Маглі маліцца, спявалі святыя песні, некаторыя галасілі. Галасілі, гэта, ведаеце, жанчыны, якія плакальшчыцамі называліся, якія маглі проста узгадваць памерлых вось пра свае такія, пра свае словы, песні, пра то, як шкада, што памёр гэты чалавек. Дзе-нідзе на могілках таксама частаваліся, але ў адрозненне ад радуніцы гэты абрад не быў даволі пашыраны, то бок, калі хадзілі на могілкі, маглі проста паўспамінаць, паўзгадваць памерлага продка. І мы з вами падышлі да цікавага такога
моманта, які называецца прыкладзіны. Што такое прыкладзіны? Гэта абрад парадкавання магілы перад восеньскімі дзедамі. Лічылася, што... Давайте спачатку прачытаю ўспамін, а потым дадам яшчэ цікавостак. Напрыклад, у Клёцкім раёне з вёскі Морач быў такі ўспамін. На Казанскую былі прыкладзены, прыкладная субота. Тады прыбіраюць кладбішча, хату прыбіраюць, вечарам вячэра ладзіцца, капуста вараная, постная з грыбамі. Выбачаюся. Рысавая каша салодкая, пярловая куця, бліны, кісель і густы жур. Яду гэтую пакідалі на ноч, блін ламалі і на вакно лажылі. Блінчык малы на вакно, злева ад ікон. Мак намокнуць, аладкі ў яго намачаюць, настольнік на стол. Вечарам палілі ў печы, мяса вараць, каўбасу без гарэлкі. Свечку палілі хазяін з хазяйкай. Настольнікам накрывалі, дзяды прыходзілі ноччу, раніцай яду аддавалі курам, свінням няможна. З гэтага ўспаміна мы бачым, што фактычна гэта тыя самыя дзяды, толькі што у гэты момант хадзілі на кладбішча. Важнае ўдакладненне. Калісьці людзі дзяліліся на бедных і багатых. Зараз яны таксама дзеляцца на бедных і багатых, але ў адрозненне ад мінулага часу зараз амаль усе людзі могуць сабе дазволіць паставіць нейкі помнік. Раней, калі чалавек быў бедны, у яго не хапала грошай нават паставіць крыж. Таму ставілі, напрыклад, драўляныя крыжы. Зразумела, што пакуль гэты крыж стаіць цэлы год на гэтых могілках, за прыродных умоваў ён проста разлагаецца, ён прыходзіць у нягоднасць. І таму менавіта перад дзядамі, асабліва калі чалавек памёр у гэты год, перад дзядамі за пэўны час прыходзілі на могілкі і рабілі гэтыя прыкладзіны. Што уваходзіла ў гэтыя прыкладзіны? Маглі зрабіць пэўны надгробie, гэта па-руску называецца, то бок, напрыклад, з дрэва маглі высекчы дрэва, штосьці там напісаць ці высекчы крыж і паставіць, пакласці. Маглі знайсці нейкі камень, таксама там штосьці высекчы, нейкі надпіс ці крыж і таксама паставіць. Маглі дзёрнам абкласці менавіта саму магілу. Дзёрнам гэта значыць, што бралі цэлыя пласты і гэтую магілу памерлага проста упрыгожвалі, каб яна была вось такая дагледжаная. Яшчэ адзін успамін з Вілейкі Докшыцкага раёна. І вот эта старушка прыснілась дочцы. Скора прыкладзены, вы ж хаця не забудьце мяне падпёрці. Падпёрці значыць аблажыць. Вот што. Яшчэ чытала такія цікавосткі наконт памерлых. Мы з вамі на пачатку сустрэчы узгадвалі, што ёсць памерлыя, якія памёрлі сваёй смерцю, і ёсць так званыя нячыстыя памерлыя, дрэнныя. Гэта тыя, якія памёрлі не сваёй смерцю. Звычайна гэтых памерлых хавалі дзесьці за могілкамі, то бок на асобнай тэрыторыі. У некаторых выпадках гэту магілу ніяк не пазначалі і на яе спецыяльна накідвалі смецця. Асабліва, калі там быў нейкі забойца, што рабілі? Лічылася, што любы чалавек, які бачыць гэтую могілку, ён павінен на яе штосьці кінуць. Нейкае насенне ці штосьці паказаць сваё зняважанне таму, што гэты чалавек дрэнна пражыў сваё жыццё. І часам у вельмі старыя часы гэтая могілка, яна ператваралася проста ў нейкую купу усяго рознага і нават мешала праехаць. У гэтым выпадку яе проста падпальвалі, усё гэтае насенне згарала, і пасля гэтага зноўку паўтаралася гэтая прыгода. Яшчэ адна лакальная традыцыя восеньскіх памінанняў у Пастаўскім раёне называецца асяніны. У залежнасці ад вёскі маглі асяніны называць назвай вёскі. Напрыклад, мы бачым гэта ва ўспаміне, былі гутараўскія асяніны, еўскія, рабецкія, пушкароўскія асяніны. То бок гутараўскія, еўскія, рабецкія, пушкароўскія – гэта назва вёсак. Гэта як памрэ чалавек у гэтым годзе,
Па ім у кастрычніку спраўляюць асяніны. Яшчэ лічылася важным паставіць помнік, вы тут на фотаздымку бачыце прыкладзены, лічылася правільным паставіць помнік менавіта перад дзядамі. Пасля радуніцы гэтага нельга было рабіць. Што нельга рабіць на дзяды? Сябры, выбачаюся, мне трэба трошачку адкашляцца. На дзяды было шмат розных забаронаў. Вы бачыце тут цэлы такі спіс. Адзін цікавы ўспамін, які кажа, што на дзяды забараняецца мыць бялізну, таму што сваім усопшым заварваеш вочы. Больш простыя забароны. Гэта пра тое, што нельга было раней за ўсіх уставаць з-за стала. Чаму? Таму што лічылася, што хто першы ўстане, той памрэ. Таму спачатку падымаліся старэйшыя і потым малодшыя, ці ўсе разам адначасова. Нельга было прыбіраць са стала да наступнай раніцы. Калі штосьці ўпала, нейкія крошкі, нейкая ежа ўпала уніз пад стол, нельга было таксама гэтага прыбіраць. Нельга было паднімаць упаўшы сталовы прыбор. Яно застаецца ляжаць на падлозе да раніцы. Таму што лічылася, што прыйдуць памерлыя продкі і ўсё гэта прыбяруць. Такім чынам нельга было выкідваць рэшткі ежы. Раніцай іх трэба было даць хатнім жывёлам або аднесці на могілкі. Нельга было класці лыжку выемкай уверх, іначай памерлыя продкі перавярнуцца ў магілах. Нельга было ставіць ногі на перакладзіну стала. Я нагадаю, што раней унізе былі перакладзены для ногаў ці проста як пэўная канструкцыя. І туды нельга было ставіць ногі па прыкметах, таму што там маглі сядзець душы памерлых. Наконт рэштак ежы, самай важнай часткай таксама лічылася дапамога на дзяды. Дапамога менавіта бедным жабракам. У гэты дзень людзі ладзілі абеды для нямоглых, хворых ці старцоў. У пэўны час, напрыклад, гэтыя бедныя маглі быць каля касцёла ці каля царквы, часам маглі арганізоўваць дзесьці каля могілак гэтыя сустрэчы. У Слуцкім раёне на дзяды вёску абыходзіў пастух, вечарам падыходзіў да акна і гукаў пастух блінца, яму выносілі і ежу, і штосьці папіць. Чаму менавіта так? Таму што гэта такі колазварот у чалавечай прыродзе, я бы гэта так назвала, дапамога ўсім людзям, таму што свята дзяды лічылася вельмі важным у восеньскім цыкле. Яшчэ адзін цікавы момант, які хвалюе асабліва дзяцей, напэўна, як можна пабачыць дзядоў, як можна пабачыць памерлых. Верылі, што дзядоў можна пабачыць пры пэўных умовах. Напрыклад, калі чалавек, які гатуе ежу для дзядоў, цэлы дзень будзе маўчаць і вечарам не будзе спаць, ён можа пабачыць дзядоў. Пабачыць мог той чалавек, які пасціцца. Напрыклад, таксама, калі чалавек посціцца і маўчыць, а ў час вячэры залазіць на печ і пры гэтым начэпіць прадзеную суровую нітку ці пояс, вытканы з імху, ён таксама можа пабачыць дзядоў. Можна было пабачыць продкаў, калі глядзець праз конскі хамут, на які будзе накінута палатно. Але лічылася, што калі ты пабачыш дзядоў, нельга ні з кім размаўляць. У некаторых сем'ях лічылася, што ўбачыць дзядоў мог толькі той, хто не прыгатаваў ім вячэру, або толькі тыя дзеці, каму хутка паміраць. І тут яшчэ адно важнае пытанне.
як можа выглядаць наш рысік памерлы, які прыйшоў на гэту зямлю, як ён можа выглядаць акрамя як ніяк. То бок самы першы, самы распаўсюджаны момант гэта калі ён выглядае як дух, як прывід, як тая істота, якую немагчыма пабачыць фізічна. Але на дзяды, як і на любыя святы, памінанне продкаў, важным лічылася заўважаць, што адбываецца ў наваколлі. Мы з вамі ўзгадвалі птушак, і памерлыя маглі таксама паказаць сябе ў выглядзе птушкі, якая раптоўна прыляцела на вакно, ці ў выглядзе нейкай маленькай істоткі, нейкай жывёлкі, якая прыходзіць. Выбачайце, калі ласка, яшчэ раз, толькі пасля хваробы. Нам засталося яшчэ не шмат, але самага цікавага. Яшчэ адзін цікавы момант, я хацела з вамі падзяліцца пра пакутніцкія душы. У Гарадзенскай губерніі 19 стагоддзя падчас абраду дзядоў можна было пабачыць пакутніцкія душы. Пакутніцкія душы гэта душы, якія не атрымалі заспакаення на тым свеце і вымушаны знаходзіцца альбо ў чысцілішчы, альбо ўвогуле блукаць па свеце, выкупаючы свае грахі. Мы з вамі таксама троху раней узгадвалі пра гэтыя самыя дрэнныя душы, сюды ж адносяцца усе самабойцы, то бок людзі, якія памерлі не сваёй смерцю ці пры пэўных абставінах. Падчас памінальнага абеда на дзяды можна выклікаць гэтыя душы нябожчыкаў, запальваючы віно і лён, па колеры полымя судзяць аб з'яве душ, якія заклікаюцца спецыяльнымі словамі. Звычайна гэтых душаў праганялі з дапамогай слова «акыш» з прыстаўкай «а». Ну, напрыклад, птушак праганяюць словам «кыш», а такія душы, як «акыш». Да гэтай душы таксама звярталіся пэўнымі словамі. Вы можаце прачытаць гэты ўспамін, калі вы не бачыце, то зразумела, я вам прачытаю. Чаго запатрабуеш, душачка, каб патрапіць у неба? Ці ты просіш славы Божай, ці салодкіх прысмакаў, не хочаш стравы і пітва, пакінь нас у спакоі, а калі не прыслухаешся просьбы, то ў імя Айца і Сына і Святога Духа бачыш Гасподні крыж, акыш. То бок гэтыя нязручныя так званыя пакутніцкія душы праганялі толькі пасля таго, як паспрабавалі штосьці з ёй зрабіць. Напрыклад, памянуць яе, замовіць царкоўную службу, раздаць міласціню. Вераванні, звязаныя з душамі-пакутнікамі, вядомыя ў Польшчы, на захадзе Украіны і Беларусі. Насамрэч, гэта такі цікавы ўспамін, які я знайшла вельмі выпадкова і нават не ведала, што такое сустракаецца. Але перад тым, каб завяршыць свята, трэба было развітацца з памерлымі. Напэўна, вы таксама ведаеце, што трэба было проста пранесці нейкія словы, напрыклад, што закрываем стол, праважаем вас, зноўку можна ўжо не пералічваць усіх пэўных душаў, можна пералічыць, каго запрасілі. І ва ўспаміне, напрыклад, з вёскі Дуброўна таксама ўзгадваюць, што калі мы не праводзім душы, то радзіцелі маглі сніцца ноччу, абіжаліся бедненькія, што хочуць есці. То бок, напрыклад, менавіта ў Брагінскім раёне казалі: ну ўсё, ідзіце ад нас, мы ўжо закрываем стол. У гэты момант наш рысік, наш памерлы, менавіта мог, напэўна, ўжо сыходзіць па сваёй волі ці не па сваёй, але жывыя давалі, скажем так, пэўнымі словамі зразумець, што вячэра скончылася, давай ідзі далей да хаты. І яшчэ такая цікавы ўспамін, што часам нават
часам нават выстаўлялі барану вастрыём ад дзвярэй для таго, каб душы ўжо дакладна не вярнуліся да жывых, каб яны пайшлі ў свой сусвет. Яшчэ адзін цікавы ўспамін з Віленскага раёна. Баба, помню, тады ўжо праводзіць дзядоў, палаценца бярэць, курачок такі, маленькі хлеб бярэць, на палаценца паставіць і з тым курачком ідзець праз сені. І баба кажуць: не прымайце за дзіва, прымайце за ласку, чым мелі, тым угашчалі. Праводзіла за дзверы на двор, а тады ўжо дзверы зачыніць і ідзець у хату. Зразумела, што ёсць такія больш звычайныя развітванні, таксама, напэўна, вы сустракалі, што дзяды пагасцявалі ў нас, пабалявалі, а зараз ідзіце. Святыя дзяды зляталі сюды, есці пад'елі, піць напіліся, чэсць і слова вам. Цяпер скажыце нам, чаго вам трэба, а лепей ляціце у неба. Калі вячэра падыходзіла да сканчэння, гаспадар таксама прамаўляў малітву, а потым тушыў свечку. У некаторых вёсках гэта рабілася кавалачкам хлеба альбо бліном. Пасля гэтага усе глядзелі, куды пойдзе дым. Калі ён ішоў уверх, то у сям'і ўсё павінна было быць добра. А калі ён ішоў убок, асабліва да дзвярэй, то ў доме неўзабаве павінен быў быць нябожчык. Мы тут таксама бачым вельмі шмат момантаў таго, як нябожчыкі перакрыжоўваліся з жывымі, і па розным знакам жывыя людзі маглі зразумець, хто будзе наступным для таго, каб адысці да продкаў. Сябры, гэта была апошняя цікавая інфармацыя для вас. Насамрэч, пра дзяды можна размаўляць вельмі шмат. Я таксама збіраю прыкметы пра смерць і сямейныя гісторыі. Калі ў вас ёсць што-небудзь цікавага распавесці пра дзяды, ці пра нейкія іншыя вашы ўспаміны, ці пра сны, ці пра штосьці такое звязанае менавіта са смерцю, я буду вельмі ўдзячная вам за вашы гісторыі. А зараз, напэўна, мы з вами можам адказаць на пытанне, ці увогуле пагутарыць, падзяліцца нейкімі гісторыямі. Буду вельмі радая паслухаць вас. Ці вашыя пытанні? Тут уже Іван задаваў пытанняў. Вельмі цікава, калі ў нас існуюць такія адносіны з іншым светам, то як да дзядоўскіх стасункаў ставіцца іх кіраўніцтва? Тут цікава. Мне падаецца, што у кожнай сям'і сваё кіраўніцтва, гэта хтосьці галоўны. То бок, я бы тут сказала, што сям'я, род, гэта менавіта ў беларускай прасторы гэта адзін з важных аспектаў, і у пэўных сем'ях гэта тата галоўны, у пэўных сем'ях гэта і матуля, і тата, таму тут не ведаю. Мне падабаецца адказ Ольгі Ўрысіка, няма начальнікаў, таму не ведаю насамрэч. Так, Маша, руку трымаю. Вітанне. У мяне такое пытанне, ці ёсць нейкі сэнс, на вашу думку, адзначаць дзяды ў Амерыцы? Мы так далёка ад могілак нашых продкаў. І вось цікава паслухаць, ці можна знайсці нейкі сэнс у гэтым, акрамя захавання традыцый? Дзякуй за пытанне. Я таксама далёка ад могілак сваіх дзядоў і прадзедаў. Яны ў мяне раскіданы і па Беларусі, і ва ўкраіне. Насамрэч, сэнс ёсць заўсёды, таму што перш за ўсё мы робім гэта для сябе. Я думаю, кожнай сям'і вельмі важна ўзгадваць сваю сям'ю, сваіх родных, нават калі яны ўжо памерлі. Гэтае пытанне насамрэч мяне задаюць з года ў год. Напрыклад, тут у Польшчы мы знайшлі такі адказ, што калі, напрыклад, я з Беластока, калі у Беластоку дакладна ёсць могілкі выбітных беларусаў,
Можна пайсці на могілкі гэтых людзей, то бок выказаць ім пашану і прынамсі з імі пазнаёміцца, проста для сябе штосьці цікавае дазнацца. Калі такой магчымасці няма, можна гэта зладзіць самастойна для сябе ў хаце, мне падаецца, проста узгадваючы сваіх родных, тых, хто памёр, тых, каго мы нават не ведаем. Калі раптам у сям'і ніхто не памёр, а такое наўрад ці, таму што, хутчэй за ўсё, хтосьці памёр у іншых пакаленнях, пра каго мы можам не ведаць. І вельмі шкада, калі, напрыклад, мы не ведаем гэтых нашых продкаў. Да жалю, я ведаю мала пра сваіх продкаў. Я маю на ўвазе там з 4-го, 3-го, 5-го калена. Я іх ужо не ведаю. І можна паўзгадваць такіх продкаў. Можна проста зладзіць нейкі вечар гутаркі на гэтую тэму. Я ведаю, што часам, напрыклад, калі казаць пра дзяцей і пра дарослых, нават пра дарослых, насамрэч, часам гэтая тэма не абмяркоўваецца ў сям'і, таму што ў некаторых сем'ях гэта страшная тэма. Ніхто не хоча думаць пра тое, што ён калісьці памрэ. Калі няма памерлых і няма пра каго ўзгадваць, дзеці часам могуць пужацца, што это тут бацька і баця загутарылі пра тэму смерці, што здарылася. Я думаю, што дзецям трэба даносіць, што смерць – гэта частка жыцця. Гэта натуральна, месцамі гэта страшна, але ўсё роўна гэта ёсць. Але калі казаць пра дзяды, гэта ўсё ж такі такое свята больш узвышанае, мне падаецца, менавіта пра ўспаміны. Таму, калі няма магчымасці сваіх родных праведаць на іх месцах пахаванняў, проста узгадваць добрым словам. Ну, на мою думку, так. А яшчэ мне вось было цікава, калі мы пачалі жыць у Амерыцы, ну я раней не вельмі цікавілася там мексіканскай культурай, я заўважыла, што ў беларусаў вельмі шмат падобнага з мексіканцамі. Я думаю, это ці праз каталіцтва, ці ну вось цікава, мы настолькі далёка, але ў іх трошкі іншая эстэтыка гэтага дня памёрлых, чым у беларусаў. Там у іх там своеасаблівая расфарбавана, калярова, але сэнс такі, вось да іх прыходзяць дзяды, яны там ежу гатуюць, свечкі гэтыя запальваюць. У Амерыцы такога ну няма сярод еўрапейцаў, а вось у беларусаў, мексіканцаў ёсць. Вось мне цікава, чаму мы так далёка, а вось гэта традыцыя настолькі падобная. Можа, вы ведаеце? Насамрэч, калі ўвогуле цікавіцца тэмай смерці і глядзець, дзе хто як адзначае узгадкі пра памерлых, пра сваіх продкаў, мы шмат чаго пазнаем, таму што месцамі традыцыі перасякаюцца. Мне падаецца, гэта агульначалавечая традыцыя узгадваць самае важнае пра памерлых, і зразумела, што ёсць і адрозненні, але ёсць і падобнае. І насамрэч падобнага можна знайсці даволі шмат. Таму тут, калі цікава, то это трэба проста вывучаць пэўную тэматыку, таму што калі ўзяць мексіканскую традыцыю, то там свае цікавосткі, свае асаблівасці, іх даволі шмат, і часам яны падобныя на беларускія. Вось, дарэчы, мы там пра дзяцей казалі. Я думаю, што ўсе ўжо ведаюць, а можа, хто не ведае, ёсць такі цудоўны мульцік Диснея, называецца «Тайна Коко», падаецца на расейскай, на ангельскай проста «Коко», і там проста класна вось пра прыняцце смерці, што гэта можа быць не заўсёды пра сумнае, але і таксама пра ўспаміны, пра цеплыню і пра сям'ю. Вось вельмі раю, у каго ёсць дзеці, паглядзець гэты мультфільм, я сама яго вельмі люблю. Я бы яшчэ параіла мультфільм «Душа» таксама на гэтую тэму. Так. І мне вельмі падабаецца тое, што робіць вось і Disney, і Pixar студыі. Яны вось нейкія такія дзіцячыя складаныя тэмы, яны іх абгортваюць у нейкія вось у мультыплікацыйныя, і вось гэта можна праз гэта дзецям падаваць інфармацыю. Так, што тут Іван піша, цікава пачуць асабістае тлумачэнне ў шырокім і вузкім разуменні тэрміну з'явы дзяды, зыходзячы з асабістага досведу. А можна неяк патлумачыць пытанне? Я не зусім яго зразумела. Маня, можаш гукам? Да, можна гукам. Вы маеце на ўвазе, што для мяне значыць дзяды, ці як? Не зусім зразумела, калі ласка патлумачыць. Так, напісаў. Так, што для цябе дзяды?
Для мяне дзяды гэта ўспаміны, успаміны пра памерлых, пра маіх продкаў. Калі казаць вось асабіста пра маё стаўленне, калі казаць у больш шырокім разуменні, то, напэўна, для мяне дзяды гэта ўспаміны пра, калі казаць пра Беларусь, то пра выбітных людзей, пра тых, хто пакінуў нейкі след, і пра тых, хто яго не пакінуў. Таму што часам чула сёння такую цікавую гутарку, праўда, я трохі пра сваё зараз. Для таго, каб нарадзіўся добры мастак, патрэбна, каб дагэтуль 100 мастакоў былі няўдалымі. Гэта значыць, што не ўсе людзі вядомыя, але кожны чалавек унікальны, які укладае сваю справу ў сусвет. І колькі сярод нас такіх людзей, якія робяць штосьці класнае, выбітнае, але пра іх ніхто не ведае. Я пакуль што сярод такіх людзей. Пра мяне мала хто ведае, але я раблю цікавыя рэчы. І я пра тое, што дзяды для мяне ў шырокім разуменні гэта свята, калі мы ўзгадваем самае важнае. Самае важнае ёсць унутры нас. І калі мы аб'ядноўваемся ў нейкія сустрэчы з блізкімі ці проста са знаёмымі людзьмі, ці з незнаёмымі, проста арганізоўваючы нейкую сустрэчу, то мы можам прысвяціць яе узгадкам, успамінанням пра тых, каго мы памятаем, пазнаёміць адзін аднаго з тымі, пра каго мы не ведаем. Таму што нават дастаткова, на мой погляд, таго, што калі чалавек пазнаёміць кагосьці, напрыклад, сваю суполку з тым чалавекам, пра якога мала хто ведае, з нейкім выбітным мастаком ці невыбітным мастаком, з нейкім літаратарам, звычайным чалавекам, які, напрыклад, быў такім класным рамеснікам, які рабіў плоты на вёсках, і такі ён прыўкрасны быў, але, да жалю, памёр. Але ў яго там было тое, сёе, цікавае, хто яго застаўся. То бок гэта таксама памяць, і памяць у нас жыве, пакуль мы гутарым пра гэта, і пакуль мы дзелімся адзін з адным. І, дарэчы, яшчэ чула такое меркаванне, што ўсе вось гэтыя святы пра памінанне продкаў, яны збольшага ствараюцца для жывых людзей. Таму што насамрэч мы не ведаем, ёсць тут духі, прывіды ці няма, хтосьці з імі кажа, што сустракаўся, хтосьці кажа, што не, каму верыць, неведама, што існуе ў гэтым свеце, што не існуе. Таму я думаю, што перш за ўсё дзяды, яны існуюць менавіта для жывых, для таго, каб узгадаць, успомніць, паказаць, што мы не забылі, што нам не ўсё адно. Ну і гэта класная нагода сустрэцца з тымі людзьмі, з якімі даўно не бачыўся. Так, дзякуй. А мне яшчэ вось такое, я ведаю, што так часта моя бабуля казала, і, дарэчы, мне самой было, што перад дзядамі тыпу сняцца памерлыя. І гэта частая з'ява, і я вось заўсёды думала, ці ёсць тут штосьці містычнае, ці сапраўды яны да мяне прыходзяць, тому што мне вось, асабліва калі я жыла ў Беларусі, увесь час сніўся хтосьці. У Амерыцы не. Ці просто я, таму што ўжо думаю, это падсвядомасць мне, ну, як бы вось набліжаецца свята, я ведаю, і падсвядомасць мне дасылае гэтыя сны. Але я вельмі часта вось чула такое. Насамрэч так, ёсць такое меркаванне, і гэта не проста меркаванне, а падкрэпленае жывымі людзьмі, якія кажуць, што перад дзядамі памерлыя насамрэч сняцца. Яны могуць сняцца з рознай нагоды. Калі агледжваць з псіхалагічнага пункту гледжання, на мой погляд, што так, чалавек пра гэта думае, таму гэта яму і сніцца. Троху з містычнага ці міфалагічнага пункту гледжання яны маглі сніцца па розным прычынам. Напрыклад, нагадаць пра сабе, пра тое, што «Хей, не забывай пра мяне, я тут, я да цябе прыйду». Дарэчы, яшчэ адзін успамін, які я не ўключыла сюды. Пра нейкую жанчыну, якая не адзначала дзяды, ёй сніцца сон пра тое, што яна бачыць сваю матулю, матуля ідзе і разгневана ёй кажа, нават не разгневана, проста ідзе па вуліцы, і дачка яе заве ў хату, кажа, слухай, давай прыходзь сюды да мяне, чаго ты не ідзеш, чаго па вуліцы ідзеш проста. А матуля ёй кажа, ды як да цябе я прыйду, бо ў цябе на стале нічога няма увогуле, ты, тыпу, не спраўляеш дзяды, ну, чаго я да цябе пайду. То бок тут момант, ну, калі казаць увогуле пра сны, то бок тут яшчэ момант у тым, каб нагадаць пра тое, што мы ёсць, нават калі мы дзесьці ў падсвядомасці, мы ўсё роўна застаемся важнымі для вас.
Часам дзяды, мне падаецца, сняцца менавіта каб папярэдзіць ці каб штосьці паказаць, таму што ёсць розныя сны, ёсць яны і жудасныя, і прыўкрасныя, і цікавыя, таму тут вельмі па-рознаму. Ну, насамрэч, што пра мяне казаць, дзяды мне... Скажу так, дзяды перад дзядамі мне ніколі не сніліся, але памерлыя мне перыядычна сняцца, і пра сны, дарэчы, мы можам як-небудзь асобную гутарку зладзіць, таму што часам у мяне ў снах ёсць некалькі лакацый, і часам гэта лакацыі, з якімі я сустракаюся з памерлымі. І гэта адбываецца фактычна па майму жаданню, ці не па майму жаданню. То бок таксама цікавая тэма, мы маглі бы пагутарыць проста пра сны і пра такое. Ну вось адзін такі, напэўна, для мяне яскравы выпадак, гэта пра тое, калі ў мяне памёр бацька, і я захацела, каб ён мне прысніўся. Ён мне прысніўся і паказаў месца, дзе ён зараз жыве. Больш падрабязна я распавяду, калі ў нас будзе такая гутарка, але пры гэтым, ну, цікава, вельмі цікава, і мне падаецца, у снах свае сусветы. Вось. Ваня пытае, дзе жыве? Сакрэт. А мне, дарэчы, падобны сніўся сон. Вось ты распавядаеш, мне мурашы па шыі. Мне ў дзяцінстве ўвесь час сніўся дзядуля, ён мяне быццам кудысьці паказваў, і ў яго як быццам вось яго нейкі пакой, які складаецца з фотаздымкаў з нашага жыцця. Вельмі шмат. Ён кажа: бачыш, я ўсё бачу, дзе ты, што робіш, вось тут я жыву. Это было, вось зараз я ўспомніла, я пра яго забылася, гэты сон. І ўвогуле, да, пра сны вельмі цікава, мне таксама, мне асабліва ў дзяцінстве, мне проста можна кнігу пісаць па гэтым снам. Так што так, трэба нам як-небудзь зладзіць гутарку па снам, бо мне дакладна таксама ёсць што распавесці. Калі ласка, звяртаюся да ўсіх, записвайце для сябе, не ведаю, для вашых нашчадкаў вось такія цікавосткі, якія вам сняцца, ці якія з вамі адбываюцца. Таму што потым гэта ўсё часта забываецца. У мяне таксама былі ў дзяцінстве сны. З гэтага і пачалося маё падарожжа, насамрэч, у тэму смерці з дзяцінства, але гэта асобная гутарка для тэмы пра сны. Так, сябры, так што подписывайтесь на соцсеткі Тацяны, я скінула ў чацік, подписывайтесь на соцсеткі Аба, калі вам бяспечна. Сачыце, у нас будзе, я думаю, яшчэ шэраг гутарак, таксама будзе анонс, аб'яўка, гутарка пра каляды, якую правядзе Тацяна. Ну, аб'яўка ўжо будзе там недзе ў снежні, мы пазней дамовімся. Вось, таму сачыце. У нас яшчэ цікавыя з іншымі літаратарамі гутаркі у Аба праводзяцца. Вось роўна праз тыдзень, у суботу, 1 лістапада, будзе не ў Zoom сустрэча, будзе стрым з Алесем Плоткам, які будзе прысвечаны ночы расстраляных паэтаў, будзе вельмі цікава. Але сказаў, што будзе такое, што я нідзе пра гэта не казаў, толькі ў адным нейкім інтэрв'ю, якое яшчэ не выйшла. Таму будзе эксклюзіў. Сачыце за соцсеткамі Аба, за YouTube-каналам Аба, там вось будзе вельмі цікавы стрым да ночы расстраляных паэтаў. Так, што тут Оля напісала: мне сняцца дзяды ў драўляных хатах-дымавінах і пад падлогай хаты. Хацела пракаментаваць гэты каментар. Насамрэч, усё слушна, таму што фактычна гэта месцы памерлых, ну, скажам так, некаторых фізічных целаў, таму што мы ведаем, што калі чалавек паміраў, прынамсі раней, дамавіна, гэта была асобная хата для памерлага, то бок яе аздаблялі менавіта для таго, нібыта праваджаючы ў іншы сусвет, у іншае жыццё, і там у чалавека адбывалася сваё жыццё. Таму, мне падаецца, гэта нармалёва. Наконт падлогі хаты таксама вось месцы парога, вокан, гэта лічылася містычнымі сакральнымі месцамі. Вось чаму кажуць, што нельга там ручкацца ці развітвацца на парозе, таму што лічылася, што гэтае месца, ну, памерлых фактычна, то бок месца цікавае, дзе можа здарыцца ўсё, што заўгодна, то бок месца па-за жыццём. Месца пераходу, вось. Так, а Ваню яшчэ ўсё клапоціць начальства і сусвета. У якой сусвет пасля смерці вы верыце? Пытаецца Ваня. Што там пасля смерці? Што потым пасля смерці, не ведаю. Дарэчы, мне блізка думка беларусаў, таксама з вельмі старых успамінаў, што душа чалавека жыве вечна.
але не ў выглядзе, можа быць, душы, якой мы уяўляем. Я не ведаю насамрэч, як гэта ахарактарызаваць адным словам ці словамі. Дзесьці чытала таксама цікавосткі, яны прысвечаны больш фізічнай з'яве пра тое, што наша самаасэнсаванне, наша свядомасць пасля смерці фізічнага цела яна працягвае жыць дзесьці ў прасторы. Ну, гэта мне блізка, таму што мне таксама заўсёды падавалася, што пасля таго, як фізічнае цела памрэ, моя свядомасць не памірае, яна, можа быць, не самастойна існуе, а, груба кажучы, далучаецца да сусветнага свядомага. Вось. Але што цікава, я ў гэта вельмі моцна верыла, калі была ў падлеткавым узросце, а потым на гэтыя, так скажам, асэнсаванні наклаліся ўсялякія страхі, якія звычайна суправаджаюць чалавека, што ён памрэ, што нічога больш не застанецца, вось такі вось нігілізм. Таму не ведаю. Яшчэ працую над адказам на гэтае пытанне, але мне падаецца, што ўсё ж такі самасвядомасць нейкім чынам працягвае жыць. І дзякуй за пытанне. Дарэчы, яно вельмі слушнае для абмеркавання ўвогуле. А я ў сваю чаргу хочу сказаць, што было вельмі цікава, і прэзентацыя была такая прыгожая, ўся стылёвая, і Тацяна, як заўсёды, так распавядала, што я б слухала і слухала, таму вельмі дзякуй табе, Тацяна, і мне падаецца, што гэта сёння было вельмі цікава, да, усе людзі пішуць цікава, дзякуй вялікі. Дзякуй вам, сябры, што вы прыйшлі. Гэта ўсе спасылачкі там якіясьці будуць, я таксама іх пад відэа потым выкладу, і дзяліцеся потым, запрашайце сяброў паглядзець, дзяліцеся соцсеткамі Тацяны. Дзякуй вялікі таксама ўсім, хто прыйшоў. Заўсёды кажу пра гэта, што калі вы штосьці узгадаеце, калі ласка, пішыце, ці, можа быць, вы калі зноўку будзеце праслухоўваць гэтую праграму, ці хтосьці будзе праслухоўваць, калі ласка, можаце пакідаць каментары ці нейкія дадатковыя пытанні, таму што часам бывае, што мы слухаем штосьці, а потом пытанне пасля прыходзіць, таксама пішыце, буду вельмі рада даць зваротную сувязь. І чакаю ад вас таксама зваротнай сувязі, калі яна у вас узнікне, дзяліцеся. Дзякуй вялікі, што далучыліся. Мне таксама было прыемна апавядаць для вас цікавосткі. Так, дзякуй, сябры. Гэта была Асацыяцыя беларусаў у Амерыцы, Воля Броман, Тацяна Калач. Усім да пабачэння.